Касцюшку разрываюць паміж сабой 4 нацыі. Амерыканскі погляд на гісторыю зусім іншы. Лукашенко памірае, я еду ў Беларусь. Усе экстрэмісты ўжо знойдзены. Словіла хейт. Сюрпрайз. Златка Ціхадум. Пытанне з падвохам, конечно. Ці Ціхановскі, ці Латушка, ці Зянон Пазняк. Тое, за што мы Лукашэнку павінны сказаць дзякуй. Пакурыць цыгарэтаў, каб мамка не занюхала потым. Я на хвале, я бомбану. Вітаю, сябры! Гэта канал Аба Воля Броман і з вами рубрика «З намі цікава». І сёння у нас у гасцях беларускі пісьменнік, гісторык, а з нядаўнага часу яшчэ і ютуб-блогер Павел Волотович. Вітанкі, Павел. Вітанкі, Вольга. У Паўла выйшла ўжо 3 кнігі. Адна з іх, я ведаю, гэта пра біяграфія нейрадзюбель, другая пра гайд па тусовачнаму Менску 90-х і трэцяя называецца #IMBY. Гэта такая наноўшая гісторыя Беларусі, прычым частка 1, і нядаўна гэта кніга выйшла нават на беларускай мове. Усе спасылачкі мы пакінем у апісанні пад гэтым відэа, дзе набыць кнігі. А таксама яшчэ ў Паўла пару месяцаў таму выйшаў новы YouTube-канал, аўтарам якога і з'яўляецца Павел Волотович, які выйшла колькі? 8 відэа, наколькі я ведаю, з 91 па 97 год. Кожны выпуск, то бок, прысвечаны нейкаму году і будзе яшчэ працягвацца. Я не ведаю на момант выхаду гэтага відэа, колькі яшчэ выйдзе. Вось, таму сёння мы трошкі вось пра ўсё гэта і паразмаўляем. Звычайна, маё першае пытанне, гэта там, я пытаю сваіх гасцей, адкуль вы родам, з Беларусі, дзе жывеце, але я думаю, па назвах кніга зразумела, што, напэўна, вы з Менску родам. Натуральна, конечно. Так, яшчэ мяне зацікавіў такі факт, што вы жывеце ў Нью-Йорку ўжо 24 гады, і вы навучаліся на гістарычным факультэце ў Нью-Йорку, менавіта ў універсітэце. Так. Я вось таксама гісторык па адукацыі, але я навучалася ў Гомелю. І ў мяне вось такое першае асабістае пытанне. Я не ведаю, ці вось у вас нейкі досвед навучання ў Беларусі, у вышэйшых там адукацыі У вышэйшых не. Але, напэўна, вы так агулам уяўляеце, як гэта адукацыя праходзіць. Вось ці ёсць нейкае, па вашым меркаванні, адрозненне навучання гісторыі ў Амерыцы і ў Беларусі? Напэўна, ёсць. На жаль, я не магу нічога сказаць на гэты конт, бо я не навучаўся ў універсітэце ў Беларусі. У мяне ўсе сябры прайшлі праз гэта. У мяне вельмі шмат сяброў майго юнацтва былі з журфака БДУ, і я проста бачыў, як сказаць, збоку, як гэта адбывалася ў іх. Я чуў гэтыя стоны, енкі пастаянна, што мы чытаем гэтыя неаб'ёмныя матэрыялы з беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Яны вельмі, я помню, так моцна крытыкавалі, што, кажуць, большасць з гэтых твораў проста нечытаемыя, вось сярэдзіна 20-х гадоў, і ім задавалі вось, у нас, натуральна, у амерыканскім універсітэце, канешне, мы то бок па гісторыі, канешне, чыталі, пісалі вялізны аб'ём інфармацыі, але я ведаю, што ў Беларусі гэта, пэўна, у некалькі разоў больш, чым у ЗША, як з майго пункту гледжання. То вось у Беларусі даюць чытаць аб'ём матэрыялаў кніг у разы болей, чым тут. Яшчэ, як я думаю, у 90-х гісторыя Беларусі, якая выкладалася, была больш такой, адкрытай, без менш прапаганды. І чым больш далей ішло ўсё, то, конечно, была больш прапаганды, і зараз нават страшна ўявіць, што там у Беларусі вывучаюць і ў які бок. Але калі так задумацца, у кожнай краіне, напэўна, ёсць нейкая свая прапаганда. Там, я не ведаю, выпраўце сябры ў каментарах, я думаю, што ў літоўскіх там навучальных установах вучаць, што вось ВКЛ гэта наша, больш там у польскіх польская, там кажуць, Касцюшка наша. Конечно, я бачыў гэты момант ужо, што вы звернецеся да Касцюшкі, бо Касцюшку разрываюць паміж сабой 4 нацыі ці колькі, і гэта не адзіны такі прыклад. Канешне, кожны перапісвае гісторыю пад сябе. Гэта, натуральна, прывычная з'ява, бо кожная краіна, калі гэта злодзей, то мы ад яго адхрэшваемся, калі гэта нейкая вялікая персона, канешне, мы спрабуем знайсці нейкія карані. Вось самы яскравы прыклад, гэта гурт Би-2.
Я ведаю, што ў хлопцаў ёсць такі невялікі, як сказаць, адштурхоўванне такое, што калі іх заўсёды беларускія нашы журналісты ці блогеры спрабуюць заўсёды неяк дапісаць да беларускай гісторыі, дацягнуць. І вось нават калі вось Лёва нядаўна даваў інтэрв'ю Мелказёраву, у меня ёсць інсайдерская інфармацыя, як яны абмяркоўвалі пытанні загадзя. І у Мелказёрава ўсе пытанні будаваліся па прынцыпу, што Би-2 — гэта беларускі гурт. А ў саміх хлопцаў з Би-2 у іх нейкае іншае бачанне гэтай сітуацыі. Таму яны так заўсёды трымаюцца на такой дыстанцыі ад таго, што мы не беларускі гурт. Да, мы нарадзіліся ў Беларусі, мы сыгралі першыя канцэрты ў Беларусі, але потым мы жылі ў Ізраілі, ў Аўстраліі, дзе мы толькі не жылі. Перастаньце нас рабіць беларускім гуртом. І гэта толькі адзін такі прыклад, такіх прыкладаў вельмі шмат, калі пытаюцца дапісаць беларускае грамадзянства людзям, якія нават крыху незадаволеныя тым, што калі ім гэта робяць. А я яшчэ вось хацела менавіта пра амерыканства. Ці было такое, што вы вывучалі там якуюсьці падзею ў амерыканскім універсітэце, і быў такі момант, што цікава, бо я там у школе па-іншаму нам препадавалі, ці я лічыў па-іншаму. Ну, штосьці зусім іншае, як гэта ў Еўропе ці ў Беларусі Ну, выкладаюць. канешне, нават другая сусветная вайна, канешне, з амерыканскага пункту гледжання, канешне, гэта зусім іншая гісторыя. Канешне, амерыканцы не вывучаюць другую сусветную вайну як нешта, што вывучалі мы. У іх свой погляд, як Перл-Харбор, па-першае, гэта галоўная падзея для іх. Потым як ленд-ліз, як Амерыка дапамагала Савецкаму Саюзу і Еўропе у барацьбе з Гітлерам, то бок амерыканскі погляд на гісторыю зусім іншы, чым той, які быў у нас у школе і ў універсітэтах. Натуральна, кожная з'ява вывучаецца са свайго пункту гледжання. І гэта зусім нармальна. Я лічу, што гэта зусім нармальна. Было б дзіўна, калі б у ЗША вывучалі гісторыю вайны другой з беларускага, напрыклад, пункту гледжання, ці з маскоўскага. Вось так. Так. А вось, ну, уявім, там Беларусь вольная, свабодная, там можна казаць што заўгодна. Ці трэба у вольнай новай Беларусі, каб была столькі ўвагі вялікай айчыннай вайне, як гэта зараз удзяляецца? Ці трэба Вось ужо першая памылка. Вось гэтая вольная свабодная Беларусь, якая існуе ў вакууме і якой ніколі па рахунку не існавала, і якая існуе толькі ў галавах многіх людзей, але я кажу 100%, ніхто з іх нават не разумее, як яна будзе выглядаць і як гэтая канцэпцыя будзе працаваць, бо ўсе думаюць аб тым, што вось Лукашенко зыдзе, будзе вольная свабодная Беларусь, не будзе ніякога крыміналу, будзе свабода слова, будуць выбары, дзе будуць лічыць галасы добра, дзе ўсё будуць кветкі, сонца, мама, мір, труд, май. Але гэта такая утапічная канцэпцыя, як камунізм. Вось гэтая дэмакратычная Беларусь свабодная вакууме, яна такая ж, як мне здаецца, нерэальная, як і камунізм. Таму што ў галаве гэта ўсё добра, а калі гэта мы сутыкнемся з рэальнасцю, мы пабачым, што гэта мадэль не працуе. І калі мы скажам, што вось у нас ёсць такая свабодная Беларусь, дзе кожны можа казаць то, што ён хоча, вы дапускаеце, што і людзі, у якіх зусім іншы пункт гледжання, яны таксама будуць мець гэтую свабоду слова казаць усё, што яны хочуць. Вы гэта таксама павінны ўсвядоміць, што будзе яшчэ вялікая колькасць насельніцтва, якая будзе незадаволена новай уладай, новай ідэалогіяй, новым станам жыцця. І па гэтай свабодзе слова яны таксама будуць мець свабоду слова, яны будуць мець свабоду слова выказваць сваю думку, рабіць, напэўна, свае акцыі супраць-тэсту, выходзіць на мітынгі апазіцыі з чырвона-зялёнымі сцягамі ці з трыкалорамі. Гэта таксама трэба ўсё ўлічваць у сваёй галаве, калі мы кажам пра вось гэтую пра свабоду. Гэта вельмі цікавы момант, я аб ім думаю ўжо шмат гадоў, калі чытаю усе гэтыя памфлеты пра вось гэтую, як яе прынята называць апошнія 5 гадоў, новая Беларусь, ці, як казаў Навальны, прекрасная Россия будущего, да, мы можем сказать прекрасная Беларусь будущего. Як гэта ўсё будзе выглядаць? Канцэпцыя добрая, а вось рэальнасць будзе зусім іншай, як мне здаецца.
Я пагаджуся з вами. Мне ёсць такая таксама думка, што я тут такая жыву ў бурбалке, ўся натхнённая, і калі раптам вось усё, заўтра Лукашенко памірае, я еду ў Беларусь, то я вельмі, напэўна, моцна расчаруюся, таму што мои Так і будзе, так і будзе, бо гэтыя людзі нікуды не знікнуць. Людзі, якія жывуць у Беларусі зараз, якіх неведама колькі, якія насамрэч любяць гэты рэжым, якія любяць Лукашэнку, якія супраціўнікі вялікія вось гэтай ідэалогіі нашай, яны нікуды не знікнуць. Гэта магія не адбудзецца. Гэтыя людзі застануцца жыць у Беларусі са сваімі ідэямі, са сваімі ідэаламі, і яны нікуды не знікнуць, яны будуць праштурхоўваць гэта, яны будуць змагацца з новай ідэалогіяй, яны будуць рабіць свае акцыі пратэста, выказвацца ў інтэрнэце, рабіць свае партыі, рабіць свае мітынгі, рабіць свае падпольныя нейкія тусоўкі ці надпольныя тусоўкі. Гэта нікуды не знікне. І калі грамадства настолькі падзелена, то будзе трэба шмат гадоў і пакаленняў, каб занова зшыць гэта грамадства ў адно. Бо зараз у Беларусі насамрэч іх два разныя народы жывуць на тэрыторыі Беларусі, якія адзін аднаго хейцяць настолькі моцна, што на гэты момант, мне здаецца, ну проста будзе неяк нерэальна пабудаваць краіну такую, як калі усе будуць аднолькава камфортна сябе ў ёй адчуваць. Гэта вельмі складаная канцэпцыя, і мне здаецца, што ніхто гэта не разумее. Калі вам нехта будзе казаць ці Ціханаўскі, ці Латушка, ці Зянон Пазняк, ці я не ведаю, хто яшчэ будзе вам казаць, што я ведаю, як гэта зрабіць, гэта ўсё хлусня. Ніхто не ведае, як гэта зрабіць. Ну, я хацела гэта пытанне напрыканец паставіць, але мы зачапілі гэтую тэму, таму я спытаюся зараз, каб уже было ў адной лініі. В адным з вашых інтэрв'ю вы сказалі, што там вось будзе выходзіць другая частка IMBY, і вы не жылі ў Беларусі ў гэты час, але вы прыязджалі, ну, добра ведаеце, што адбывалася. Вось. Ці калі, напрыклад, будзе там трэцяя, чацвёртая частка пра вось гэты час, як вы думаеце, ці разумееце вы, якія падзеі зараз адбываюцца, тых беларусаў, якія там жывуць? Ці змаглі б вы напісаць пра Беларусь, якая вось зараз? Трэцяя частка вось самая складаная, бо у мяне зараз няма ніякой ідэі, калі яна выйдзе і калі увогуле я пачну над ёй працаваць. Бо трэцяя частка павінна быць, як сказаць, заканчэннем цыклу. То бок гэта будзе 2020 год і дакуль. Вось пакуль гэта не зразумела. Мы не можам зрабіць 25-й, бо на 25-м няма ніякага гістарычнага цыклу. Другі мой цыкл кнігі, там усё зразумела. Гэта 2006, то бок трэція прэзідэнцкія выбары Лукашэнкі, і 2019. Гэта апошні мірны год перад выбухам. Трэці цыкл таксама зразумела. Гэта 20-й год, новая абсалютная эпоха ў жыцці Беларусі, і незразумела, дзе гэты цыкл заканчваецца. Мы па-ранейшаму жывем у гэтым цыкле, і няма ніякага паразумення, дзе канец гэтага цыкла. Ён працягваецца, і ніхто не ведае. Можа, гэта будзе 26-й год, можа, будзе 30-й, можа, будзе 40-й. Цыкл ідзе, нічога не мяняецца, Беларусі ўсё як у кансерве зараз знаходзіцца. Што 23-й, што 24-й, што 25-й год, лічбы на календары змяняюцца, але ў самой Беларусі не мяняецца нічога. Там жыццё неяк як у лядоўні. Яно замарожана, яно не рухаецца. Няма грамадскага жыцця, няма ніякіх парушэнняў. То есть кожны дзень каго-то арыштоўваюць, Лукашенко робіць нейкія прамовы, ездзіць па калгасе, кароў абосраных там пералічвае, але нічога за апошнія некалькі гадоў не памянялася. Гэта вось такі дзіўны страшны час, калі ўсё дрэнна і доўга. Як вось кажуць, што лепей, ужасны канец или ужас без канца. Вось гэта зараз менавіта такі перыяд часу. Ну, і калі вяртаючыся там да кнігі, да ўсяго, чаму вы выбралі такі жанр? Там, калі гісторык, можна было б там пісаць, я не ведаю, нейкую гістарычную дэтэктыў, як Караткевіч, ці там гістарычнае штосьці яшчэ пра ВКЛ. Чаму менавіта вось такі фармат біяграфіі, нейкіх асабістых успамінаў на новшай гісторыі? Ну, па-першае, каб пісаць як Караткевіч, трэба быць як Караткевіч, як мінімум. Па-другое, я вялікі фанат Леаніда Парфёнова, я праглядзеў усе яго выпускі па некалькі разоў, усе яго дакументальныя фільмы, прачытаў яшчэ ў тэксце усе кнігі, і мне спадабаўся гэты фармат, як ён робіць намедні ў тэксце, у
у кніжным выглядзе, як ён робіць гэта ў экранізацыі. Спачатку, конечно, з'явілася ідэя кнігі, бо экранізацыя гэта нятанная справа, але дзякуй Богу знайшлася моя сяброўка юнацтва, якая сказала, што вось прыязджай у Вільню, у нас ёсць студыя, мы ўсё знімем па вельмі такім бюджэтным варыянце. Я загарэўся гэтай ідэяй, я праз месяц паехаў, мы гэта ўсё знялі. І калі ты глядзіш на Медні, ты заўсёды думаеш, чаму бы не зрабіць такое пра Беларусь? Вось на Медні там акцэнты робяцца на расійскай імперыі, на сучаснай Расіі, на Савецкім Саюзе. Ты думаеш, а чаму такое не зрабіць лакальна толькі пра Беларусь? І вось калі пачытаць каментары да маіх выпускаў на Ютубе, то так шмат ёсць каментараў, дзе людзі пішуць: вось, нарэшце, беларускія на Медні. Гэта было ў галаве столькі гадоў, і нарэшце гэта нехта зрабіў. Я, калі чытаю гэтыя каментары, я такой думаю, не адзін я пра гэта думаў, той бок ёсць яшчэ людзі, якія таксама чакалі, яшчэ таксама думалі, што вось як бы зрабіць на Медні па-беларуску і пра Беларусь. І вось гэта адбылося. Вось гэта менавіта моя мара такая была. Гэта не то, што я сядзеў, думаю, што бы мне такое зрабіць. Гэта то, што было ў маёй галаве, можа, 10 гадоў ці 15 гадоў. Гэта то, што з чым я жыў шмат гадоў. І нарэшце, калі ў мяне з'явіліся такія рэсурсы, каб зрабіць гэта, бо выпуск такой кнігі і здымка такога YouTube-канала гэта вельмі энергазатратна і яшчэ вельмі нетанна у плане грошай. Калі гэта ты яшчэ робіш за свае ўласныя грошы, за сваёй кішэні, не праз краўдфандынгі, не праз гранты, даруй Божа, а вось непасрэдна ты са сваёй уласнай кішэні дастаеш гэтыя грошы, заробленыя табой, і пішаш на іх кнігі, выдаеш на іх кнігі, здымаеш гэтыя відэо, гэта зусім іншыя ўражанні. А ці хопіць вам вось гэтай матывацыі, таму што такая ёсць, вось я не ведаю, такое ёсць момант у беларускамоўным Ютубе, што там людзі таму што яны загарэліся, яны робяць усё гэта там па-беларуску, шчыра, але беларуская ніколі не набярэ столькі праглядаў, манетызацыі, як Абсолютно. выгараюць і ўсё. Абсолютно. Майму каналу 2 месяцы, я ўжо з гэтым сутыкнуўся і не раз. Вы трапілі, так бы мовіць, у нерв усёй гэтай праблемы, гэта абсалютная праўда. Пачынаецца ўсё з такой дробязі, як, напрыклад, нават рэклама на Ютубе, калі мне нехта парэкамендаваў, кажа, ты неяк падштурхні сваё відэо, зрабі рэкламу на Ютубе. Калі ты пачынаеш рабіць рэкламу на Ютубе, ты бачыш, сюрпрайз, у Ютубе няма падтрымкі беларускай мовы. Ты не можаш зрабіць рэкламную кампанію для Ютуба на беларускамоўную аўдыторыю. Ютуб просто не бачыць беларускую мову як мову у спісе моў. І ўсё. То бок табе трэба праштурхоўваць беларускія моўныя відэа на расейскамоўную аўдыторыю, якая жыве, напрыклад, там у Беларусі ці ў странах Балтыі, і спадзявацца, што твая рэклама неяк праз якусьці магію трапіць менавіта да гэтых людзей. А што тычыцца беларускай мовы, канешне, гэта шок. Калі ты выпускаеш новыя відэа, у цябе шыкоўная просто CTR, клікабельнасць, у цябе шыкоўнае ўтрыманне аўдыторыі. Мае ролікі ў сярэднім глядзяць больш за 60%. Больш за 60% маіх гледачоў дагляджваюць іх да канца. Гэта вялізны адсотак, гэта больш, чым сярэдні паказатель на Ютубе на дзесяткі адсоткаў. І калі ў цябе пачынаецца гэта, ты думаеш, клас, вось яно, тренд, я на хвалі, я бомбану. І праз 2 дні усё до нуля просто. Такі вот старт, ты думаеш, вау, все, попёрла. І праз 2 дні і ўсё, і до нуля. І ўсе прагляды zero. Таму што і ты такой, чат GPT, раскажы мне, калі ласка, чаму так адбываецца? А ты робіш такую вузкую такую направленную праграму пра беларускую гісторыю на беларускай мове. Чаго ж ты чакаў, хлопец? Гэта ўсё, што табе дасць YouTube. І ты такой сядзіш і думаеш, бляха-муха, вось і чым я займаюся? І чым вось я займаюся, хлопцы? Вось такая гісторыя. То бок, да, Вольга, вы 100% правільна трапілі ў нерв гэтай праблеме. Вось, да, конечно, усе, хто робіць беларускамоўны контент, на якімсьці моманце, конечно, можна сказаць, на халера мне гэта ўсё мне гэта здалося.
Пакуль што яшчэ не ў гэтай кропцы, але ёсць такая вероятнасць, што рана ці позна я там апынуся. Ёсць такая вероятнасць. Вельмі добра, раз разумею і падтрымліваю. Хай у вас хопіць натхнення, сілаў і матывацыі гэта ўсё працягваць, таму што мне падаецца, калі ты робіш першую чаргу там не дзеля нейкага там пратэсту ці не дзеля паказаць каму штосьці, а таму што яно ідзе ад душы, то яно хоць неяк да будзе працягвацца, калі гэта тваё. Ну, то бок натуральна, канешне. Калі мы гэта робім натуральна не за грошы, бо зарабіць на такіх праглядах, на такой аўдыторыі гэта немагчыма. Мы робім гэта не для хайпу, бо натуральна хайпануцца таксама на такіх праглядах таксама немагчыма. Гэта ўсё я кажу мы, бо натуральна я раблю гэта не адзін, такі праект нерэальна зрабіць у один твар, як бы я мог сказаць. У нас цэлая каманда тут людзей, якія калі мы кажам пра кнігу, вось пра маё MBY, у нас каманда з 7 чалавек рабіла гэту кнігу, і унікальная сітуацыя, нікога з іх не магу назваць, бо 6 з іх жывуць на тэрыторыі Беларусі. Я адзіны, маё імя адзінае, якое прысутнічае ў гэтай кнізе з 7 чалавек, бо астатнія 6 жывуць на тэрыторыі Беларусі, я нікога не магу ні ў якім інтэрв'ю назваць, ні ў кніжцы узгадаць. Гэта унікальная сітуацыя. То бок той ж самы і з YouTube-каналам, хтосьці жыве ў Беларусі, хтосьці жыве не ў Беларусі, але нават тыя, хто жывуць не ў Беларусі, таксама кажуць, што нас узгадваць не трэба. Таму я такі адзіная публічная персона ўсёй гэтай тусоўцы, бо ўсе астатнія людзі, яны ўсе інкогніта. Яны ўсе такія фантамасы, яны ёсць, але іх імён ніхто не ведае. Вось так. Так, сябры, майце на ўвазе, што канал АБА прызнаны экстрэмісцкім матэрыялам у Беларусі, таму калі ласачка, калі вы з Беларусі, вы можете паглядзець відэа, але не стаўце падабайкі, не пішыце каментары, не падпісвайцесь на канал. Ну, а хто не ў Беларусі і вам бяспечна, то, конечно, мы будзем рады падабайкам, падпіскі, каментарам, пішыце пытанні да Паўла, да АБА, пастараемся на іх адказаць. Вось, гэта яшчэ вялікі момант. Калі цябе глядзіць 60-65% людзей з Беларусі, конечно, у тебе шмат, ты губляешь и лайкаў, и каментароў, и подписок, натуральна, бо люди, якія сядзяць у Беларусі, яны нават мой канал, дзякуй Богу, яшчэ не прызнаны экстрэмісцкім, і я хачу, каб ён не быў ніколі прызнаны экстрэмісцкім, але вось гэта, конечно, сітуацыя мяне вельмі засмучае, калі я бачу, што няма ні каментароў, ні лайкаў праз тое, што людзі просто глядзяць з Беларусі і просто баяцца гэта зрабіць. Це, насамрэч, нічога там такого экстрэмісцкага няма, як я лічу. Ну, як мы ведаем, там, я не ведаю, школкі для дзяцей беларускамоўныя, старонкі прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі, таму тут, мне падаецца, логікі асабліва шукаць не трэба. У міграцыі... Ну, калі гэта называецца фарш нельга правярнуць назад, калі ўжо ты набраў гэтую хуткасць, ты ўжо не зможаш астанавіцца. Я думаю, што гэта менавіта як вось гэты снежны ком, які яшчэ каціцца з вяршыны гэтай таталітарнай гары, бо калі яны ўжо спачатку набралі гэты тэмп, зараз яны маглі бы яго проста звярнуць, але нельга звярнуць, і трэба кожны дзень каго-то арыштоўваць, кожны дзень нешта абвяшчаць экстрэмісцкім. Калі ў цябе ўжо няма, што ты ўжо заблакаваў усе сайты, ўжо унёс у спісак экстрэмістаў усіх, каго мог, трэба ўсё роўна некага знаходзіць. Ты проста ўжо знаходзіш там старонку дзіцячага садка, як вы кажаце, і яе абвяшчаеш экстрэмісцкай, бо проста трэба некага объявить экстремистом. Вот усё. Просто уже нельга просто сказать, усё, хопіць, сённяшняга дня уже няма нікога, уже усе экстремисты уже знойдзены. Але вось яшчэ трэба яшчэ працаваць. Калі вы не сядзіце, гэта не ваша заслуга, а наша недоработка. Як казаў адзін легендарны чалавек. Так, дакладна. Ну, слухайте, ну і напрыканцы хацела такі трошкі бліц пытанняў правесці. Давайте. Які вы лічыце лепшы гурт 90-х гадоў беларускі музычны? Ну, пытанне з падвохам, канешне, да аўтара кнігі пра Нера Дзюбель. Лепшым. Ну, я вам магу з нулявых назваць, гэта Джей Морс. А вось 90-х, канешне, будзе паскладаней. Ну, у мяне ёсць свае, так сказать, connection з Нера Дзюбелем, канешне. Ну, менавіта, калі мы кажам не пра мяне, а пра
увогуле, то пэўна гэта, конечно же, НРМ насамрэч, конечно. Калі казаць пра мяне асабіста, ну для мяне, конечно, будзе бліжэй не радзюбель у гэтым плане, калі мы кажам пра Беларусь. Я таксама ведаю, вы казалі, што вы як бы не фанат сучаснай беларускай музыкі. Абсалютна не фанат, Ні, нет. ні аднаго назваць гурта ці кагосьці, хто б вас Ну, зачапіў. нават калі я гляджу нейкія выпускі пра сучасную беларускую музыку і там ставіць кавалачкі гэтых трэкаў, я не зачапіла ні ўвогуле. Але вось з'явілася спявачка Невіка зараз. Вось, па-першае, я яе ўпадабаў праз тое, што яе фамілія Валатовіч, як у мяне, ўжо за гэта можна сказаць, што гэта добрая спявачка. Мне яна падабаецца, яна робіць ну такую сапраўдную нармальную папсу, не вось гэтая замшэла, таму што беларуская папса, яна таксама як у лядоўні, як яны у 90-х годах, вось гэта наша Віагра з Ядвігі Паплаўскай, Ірыны Дарафеевай і Інны Афанасьевай, як яна пачала рабіць вось гэтыя стандарты, так ужо 30 гадоў прайшло, стандарты не памяняліся. Адны і тыя ж біты, адны і тыя ж клавішы, адны і тыя ж матывы ў беларускай папсе ні халеры не мяняюцца за гэтыя 30 гадоў. А вось дзяўчынка маладзец, як я пачытаў, яна яшчэ і сама і піша, і запісвае. Яна не толькі сама гэтыя песні піша, яна сама сабе яшчэ і як гукаінжынер запісвае, то бок ставлю лайк ёй. Так, а наступнае пытанне. Калі б вось была такая магчымасць машына часу, і можна было бы ў 90-е вярнуцца ў любое тусовачнае месца Менску, што б гэта за месца было? Да ў прынцыпе, насамрэч, калі ты вяртаешся ў сваё юнацтва, пофіг куды вярнуцца. Я думаю, просто вярнуцца там, выпіць крыжачка з сябрамі, пакурыць цыгарэтаў, каб мамка не занюхала потым потым пахадзіць па Менску под гэтым ураджаннем. Насамрэч, усе вось мае вось гэты час, да, пачатак нулявых, вось усё гэта вось адчуванне, насамрэч, просто калі табе там 14, 15, 16 гадоў, просто выпіў некага таннага алкаголя ці піва, выйшаў просто ў цэнтр Менску, пахадзіў под гэтым лёгкім кайфам, там паглядзеў на людзей, патусаваўся са сваімі сябрамі, насамрэч усё было прыемна, усё было кайфова. Гэта просто мы ўжо з вами перайшлі ўжо ў іншае часовае вымярэнне, нам просто верніце наше юнацтва, нам пофіг, у якім тусовачным месцы мы будзем, нам усюды будзе кайфова. Я аднойчы такая гісторыя ў тэму злавіла хейт наконт Менска. Ну, я не нарадзілася ў Менску, нарадзілася ў Каленкавічах, але ў Менску я пражыла 6 гадоў перад ад'ездам у ЗША. Вось, і так як Менск не мой родны горад, там няма ніякіх дзіцячых успамінаў, для мяне Менск заўсёды быў нейкім такім, я напісала пост, што ён быў халодным. А якія гэта гады былі? Это были 2014, вось, 2019. Ну, нет, 2014 гэта, конечно, ўжо не та эпоха зусім. Вы ведаеце, Вольга, натуральна, вось гэты момант, які падзеліў Менск на да і пасля, гэта 2009. Вы ведаеце, чаму ці не? Не ведаеце, не чыталі мою кнігу. У 2009 забаранілі ў Менску піць піва на вуліцах. І таму пасля гэтага усе вулічныя тусоўкі і зніклі. Бо раней можна просто было пайсці на Нямегу, взять піўка, сядзець на Нямізе цэлы дзень, піць піўко, ці віно, ці яшчэ што. А вось у 2009, калі ўсё гэта забаранілі, усе вулічныя тусоўкі памерлі за год. Бо што ты будзеш рабіць на вулічнай тусоўцы, калі нельга піць? Вот што ты будзеш рабіць? Просто сядзець семкі лузгаць. Ну, ўсё. Гэта і быў канец. Таму 2014 год, конечно, гэта ўжо не той Мінск. Не той, конечно. Няма романтызму. Так. Якая падзея ў гісторыі Беларусі, вось з тых, што вы апісалі, была самай важнай, якая пазітыўна адбілася на Беларусі, і самая, якая негатыўна адбілася на гісторыі Беларусі? Да кожны год. Вось у мяне учора выйшаў выпуск пра 97 год, там ёсць вельмі дзве важныя навіны, два важных сюжэта, якія, можа, шмат хто пра іх забыў, але яны паўліялі на ўсё. Это справа Шыдлоўскага Лабковіча, калі два падлеткі намалявалі просто на сцяне надпісы. Гэта дробнае хуліганства, гэта 15 сутак. Яны атрымалі за гэта 1,5 гады. І іх яшчэ так няхіла катавалі і збівалі ў СІЗА. То бок, гэта быў
гэта была пачатак новай эпохі, калі за дробнае хуліганства, просто за надпіс на сцяне ты атрымліваеш не 15, не 10-15 сутак, а 1,5 гады, калі гэта ўжо становіцца вялізнай палітычнай справай. І закон 114.3 аб масавых мерапрыемствах, што толькі палітычныя партыі маюць права падаваць заяўку на правядзенне мітынгаў больш чым 1000 чалавек, і ты бярэш на сябе адказнасць і фінансавую, і крымінальную. І ты павінен яшчэ атрымаць дазвол на правядзенне мітынгаў. Вось дзве гэтыя падзеі, напрыклад, толькі ў 97 годзе, яны кардынальна змянілі усю гісторыю Беларусі дальнейшую. То бок з'явілася гэты тэрмін з'явіўся санкцыянаваныя і несанкцыянаваныя мітынгі, якога раней не было. І ўсё пачалося. Мітынг не санкцыянаваны. Ўсё, ты маеш права збіць, пабіць, арыштаваць, забраць усіх удзельнікаў. Так? Раней гэтага не было. І цяпер, калі ты напішаш на сцяне Лука там такі чалавек, гэта ўжо не дробнае хуліганство, гэта ўжо палітычны артыкул, і ты сядзеш на некалькі гадоў. Вось гэта былі вялізныя перамены. А што адбылося станоўчага? Ну, ведаеце, у маім праекце такіх, я адну з'яву назваць не змагу, але ў маім праекце шмат такіх з'яў. У тым ліку і спорт, канешне ж. Вельмі шмат было спартыўных з'яваў у 90-е, за якія мы ганарыліся ўсёй краінай тады. І культурныя нейкія з'явы былі, і поспехі нашых музыкаў і ў Беларусі, і за межамі Беларусі. І, ну, шмат, я думаю. Добрага было шмат. У гэтай кнізе сваёй, у сваім праекце я стараюся ўзгадаць як усё добрае, так усё і дрэннае. То бок без ніякай такой цэнзуры. Давайте ўспамінаць усё, што было. Было і добрае, было і дрэннае. Не трэба засяроджвацца толькі на адным. Мы жылі, мы радаваліся, чамусьці мы гаравалі. Была свабода, не было грошай, быў крымінал. Потым крыміналу стала менш, вось 97 год зноў. Гэта вайна Лукашэнкі з аб'яднанымі злачыннымі групіроўкамі. Калі ён сказаў, што без суда і следствия, кажуць, можна іх фізічна знішчаць. Для мяне гэта таксама тэма блізкая, бо на паўночных могілках пахаваны мае родныя, і калі я прыязджаў туды, побач заўсёды быў цэлы сектар там вось гэтых браткоў, хлопцаў па 20-25 гадоў, якія былі застрэлены ў 93-м, 94-м, 95-х годах. Ты праязджаеш на кладбішча, на могілкі да дзеда, і ты бачыш, што увесь сектар побач з тваім дзедам, гэта ўсё вось гэтыя крыміналітэтныя хлопцы, якія просто загінулі ў 20-гадовым узросце. І калі Лукашенко, вось як ён кажа, 32 гэтыя бандыцкія злачынныя групіроўкі, ён фізічна іх знішчыў, не по закону, як ён кажа, знаете, иногда бывает не до законов, то нават праз 30 гадоў шмат хто з насельніцтва лічыць, што гэта быў добры ход. Гэта было насамрэч тое, за што мы Лукашэнку павінны сказаць дзякуй. Бо калі б ён іх не знішчыў, то нас бы 90-е маглі бы в Беларусі зацягнуцца і на нулявыя, і нават на 10-е. Гэта вельмі вялікі момант. Я помню, як я жыў у Мінску, як нас пужалі, што вось у суседнім доме там хлопца скралі, ці хтосьці ў кагосьці у кватэру залез пасярод бела дня і згвалтаваў ці забіў. Гэта не вельмі прыемныя ўспаміны былі па 90-е пра вось гэты крымінал. У нейкія моманты натуральна было страшна жыць, калі ты ведаеш, што вось побач з табой можа нешта такое адбывацца. Гэта ўсё філасофскія пытанні, насамрэч. Яшчэ одно філасофскае пытанне. Давайте уявім, праз 100 гадоў будуць падручнікі па гісторыі Беларусі. Ну, канешне, калі там ШІ не захопіць сусвет, і ўсё будзе прыблізна такое, як зараз. То хто з нашых сучаснікаў дакладна будзе ў гэтых падручніках як адны з важных персон гэтага часу? Ну, вы так... Па-першае, трэба, каб праз 100 гадоў у Беларусі існавала. Як мінімум. Гэта такое вельмі тэарэтычнае пытанне. Па-другое, Лукашенко, як бы мы хацелі, не хацелі, ён на шмат пакаленняў застанецца ў гісторыі Беларусі. Не ведаю, з якім плюсам ці мінусам, усё залежыць ад таго, якія будуць іншыя пакаленні. Але нават калі
ён знікне фізічна, знікне палітычна, ўсё роўна будзе, пэўна, з'явяцца і музеі ахвяраў гэтага рэжыма, і можа нейкія помнікі, і можа нейкія будуць цэлыя курсы выдаваць у школе, бо не трэба, натуральна, Лукашенко застанецца назаўсёды, бо выкрэсліваць яго будзе самай вялікай памылкай, бо пра гэта трэба будзе заўсёды помніць, нават калі ў негатыўным напрамку, але трэба будзе заўсёды ўзгадваць, вучыць наступныя пакаленні дзяцей, як гэта было, каб у іх ніколі не ўзнікла жаданне, што гэта можна некалі паўтарыць. У Расіі гэта не працуе, як мы бачым, да? Там Сталін зноў нумар адзін у спісе папулярных самых асоб за ўсю гісторыю чалавецтва. У іх адзін момант Сталін, вось яны зрабілі яго галоўным злодзеем, але прайшло некалькі пакаленняў, няправільнае выхаванне, і бац, у 25-м годзе 40% расіян галасуюць, што Сталін быў самым вялікім чалавекам у гісторыі сусвету. Гэта няправільна. Гэта няправільнае выхаванне, бо трэба рухацца ў іншым напрамку. Думаць па-іншаму. Не забываць, не выкрэсліваць, а думаць, успамінаць, узгадваць і вучыць наступныя пакаленні дзяцей, як было, як трэба рабіць і як не трэба рабіць. У гэтым, у выхаванні дзяцей, і мы бачым будучыню увогуле ўсёй нацыі. Бо як ты выхоўваеш дзяцей правільна, так такая нацыя у цябе і атрымаецца пасля ўсяго гэтага. Да рэчы, пра Расею. Ці ведаеце вы, хто зараз у топе з музыкаў, які збірае ДК ўсіх перыферыяў, менавіта сярод вельмі маладых расейцаў? Да, Надзея Кадышева, да. Ну, гэта, конечно, такая трохі крынжовая, цікавая. Ну, гэта тык-ток, гэта яна раскруціла. Я помню всю гэту гісторыю. Адна дзяўчына пайшла, яна зняла відэа набрало некалькі мільёнаў праглядаў, потым пайшла другая блогерша, трэцяя, некалькі блогершаў схадзілі па крынжу, знялі гэта відэо, а моладзь яна вельмі адчувальная да ўсяго такога. Ты ўплываеш, блогеры гэтыя, тиктокеры, яны маюць вось гэту моц перад сваёй аўдыторыяй. Аўдыторыя любіць ісці за імі. Вось яны схадзілі на гэту Кадышеву, і ўсё, і пайшлі людзі. І зараз Кадышева збірае стадыёны па ўсёй краіне. Гэта вельмі цікавы феномен. Так, ну і апошняе пытанне, самае важнае. Златка ці Хадун? Ой, Златка ці Хадун. Вы ведаеце, да, Златка ці Хадун. Я толькі нядаўна даведаўся, што хутка смачна, гэта мінская тэма, што людзі па-за межамі Мінска ўвогуле не ведаюць, што такое хутка смачна. Я ўсё жыццё шчыра думаў, што хутка смачна гэта наша агульнабеларуская тэма. І ўсе мне кажуць, што за херня, што за Златка, што за Хадун, што за хутка смачна, дзе ты гэта ўзяў, то вашы мінскія прыколы, у нас няма, ніколі не было. Я толькі нядаўна даведаўся, што не было гэта. Я вам адкажу, ні Златка, ні Хадун, хот-дог. Такі класічны хот-дог з булачкай, з сасіскай, з кетчупам, бо ў 92-93 годзе я ішоў са школы, у мяне было ні капейкі грошаў, а хлопцы з нашай школы, якія вучыліся там у 8-9 класе, яны падыходзілі да кіёска, у іх былі грошы, яны пакупалі сабе гэты хот-дог. Яны так смачна яго елі, а я першакласнік глядзеў на ўсё гэта, а ў мяне не было ні капейкі. Я так марыў пра гэты хот-дог і не мог яго сабе набыць. Таму вось проста звычайны класічны хот-дог з 92-го года, самай первай хуткай смачнай, на які я глядзеў і які я не мог сабе дазволіць набыць. Вось такі мой адказ. Дзякуй. Сябры, хто з Менску, хто ведае Златку і Хадуна, пішыце, што вам больш спадабалася. Дзякуй вялікі, Павел, за гутарку. Я атрымала неверагодную асалоду. Вось таксама, як быццам трошкі з вамі прагулялася пра гэтага Менску па 90-х, па падзеях, штосьці ўспомніла сваё. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас. Дзякуй вам, Вольга, дзякуй. Сябры, яшчэ раз нагадайка, калі вам бяспечна, стаўце падабаечку, падпісвайцесь, пішыцесь каментары і заставайцеся з намі, бо з намі цікава. Да пабачэння. Да пабачэння.